Падкасты «Свабоды». Чвэрцьстагоддзя з Лукашэнкам. 1994-2019. Серыя Сяргея Навумчыка, прысвечаная апошнім 25 гадам найноўшай гісторыі Беларусі. У сваіх перадвыбарчых прамовах Лукашенко абяцаў аднавіць разарваныя ў выніку распаду СССР эканамічныя сувязі, запусціць спыненыя заводы. Як вы гэта зробіце, рытарычна парыраваў у часе дэбатаў Кебіч, і што не менш падабалася людзям, пасадзіць карупцыянераў. У дачыненні да Кебіча, якога яшчэ ў студзені да прыняцця прэзідэнцкай канстытуцыі Лукашенко абараняў ад апазіцыі, існавалі мінімум два варыянты. Першы – Кебіч будзе сядзець, другі – Кебіча адправім у Гімалаі. Між іншым, апошняя фраза праз чвэрцьстагоддзя можа быць незразумелая тым, хто не жыў у той час. Насамрэч, да барацьбы з карупцыяй Гімалаі не маюць ніякага дачынення. Проста ў пачатку 90-х была папулярная песня ў выкананні спявачкі расійскай папсы Машы Распуцінай. Отпустите меня в Гималаи, отпустите меня насовсем. А не то я завою, а не то я залаю, а не то я кого-нибудь съем. Гімалаю спрымалі як нешта вельмі далёкае, куды якраз і варта было адаслаць карумпаванага прэм'ера. Узаемаадносіны кандыдатаў прэзідэнта Александра Лукашэнкі з прэсай, як дзяржаўнай, гэтак і незалежнай, былі своеасаблівымі і няпростымі. Лукашенко і раней быў адкрыты для журналістаў, а цяпер з пачаткам прэзідэнцкай кампаніі незалежная прэса зрабілася ці не адзінай магчымасцю апеляцыі да шырокага кола насельніцтва. Справа ў тым, што пачынаючы з красавіка 94-го, калі Лукашенко адкрыта заявіў пра свой намер ісці на прэзідэнта, стаўленне да яго дзяржаўнай прэсы змянілася. Раней ён атрымліваў практычна неабмежаваны доступ на тэлебачанне і радыё, на старонкі Савецкай Беларусі ды іншых дзяржаўных газет, дзе да радасці прыхільнікаў Кебіча крытыкаваў ды абражаў Народны фронт і Шушкевіча. З моманту ж пачатку прэзідэнцкай кампаніі доступ да дзяржаўных СМІ быў для яго перакрыты. Наадварот, цяпер ужо Лукашэнку палівалі брудам. Аднак народ ужо убачыў у Лукашэнку свайго выратавальніка, маладога, энергічнага, харызматычнага, з гэткай жа энергічнай камандай. Час 70-гадовых палітыкаў сыходзіць, было напісана ў адной з улётак Лукашэнкі. І сам факт працы падкантрольнай уладзе прэсы супраць Лукашэнкі парадаксальным чынам ішоў яму на карысць. Другой парадаксальнай адметнасцю было тое, што агульная ідэйная танальнасць падкантрольнай Кебічу дзяржаўнай прапагандысцкай машыны цалкам супадала з ідэйнымі пазіцыямі Лукашэнкі. Як магла больш шчыльная інтэграцыя з Расіяй, ва ўсім вінаваты дэмакраты, без Масквы нам не пражыць, ну і гэтак далей. Александр Лукашенко шмат казаў пра пераслед ды пагрозы і асабіста яму, і членам ягонай каманды і ягонай сям'і. Вось фрагмент інтэрв'ю, якое даў кандыдат у прэзідэнты Александр Лукашенко корэспандэнту Радыё Свабода Галіне Айзенштадт. А як це ви тоді сподіваєтеся вийти з такої складаної ситуації? Ситуація справді настільки складана, що ніяка тривога навіть у повітрі висить. Ну, Галина, для тебя это у повітря тревога висит. А для меня это реальная тревога и реальная угроза. Я уже, откровенно говоря, кроме одного маршрута, гостиница «Октябрьская», дом правительства, где я работаю, я уже не перемешаюсь по другим маршрутам, и то под усиленной охраной. Я недавно ночью вынужден был вывести своих детей. Очень благодарен сотрудникам КГБ, которые мне оказали в этом помощь, вовремя проинформировали. Опоздаем мы на 30 минут, детей бы взяли в заложники. Кстати, мы столкнулись с теми людьми, которые туда выехали на «Фольксвагенах» и уже ходили там, возле моего дома. Поэтому ситуация более чем напряженная, более чем серьезная, и угрозы постоянно нарастают. Я уже начинаю чувствовать, что кольцо настолько сжалось, все вокруг настолько сжато, что еще какое-то неосторожное движение и произойдет какой-то взрыв. Поэтому сейчас действительно ходишь как по лезвию ножа. Это в нашем померкованном демократичном громадстве.
як мы яго называем. Ну, а тады, калі, не дай Бог, выбары будуць ці сарваныя, ці сфальсифікаваныя, так тады прыйдзецца Лукашэнке з рэспублікі улетаць, ці што? Лукашенко из республики не улетит, ему эмигрировать некуда, у него земля одна. Я гражданин этой республики, я родился здесь, вырос, все мои родственники, мать моя здесь родилась и выросла. И я найду себе место здесь, если выборы будут фальсифицированы. Мне еще вот будет 40, у меня впереди долгая длительная жизнь, но жаль будет Республики Беларусь, которая надолго-надолго погрузится во тьму, и вырвать ее уже из этих объятий будет гораздо сложнее, чем сейчас. Пазней колішнія паплечнікі Лукашэнкі прызнаюцца, што ў 94 годзе ў каманды іх кандыдата, ды і ў самога Лукашэнкі не было ніякай праграмы, ні эканамічнай, ні сацыяльнай, ні якой-небудзь іншай. Выбарчая кампанія цалкам будавалася на тым, што потым атрымае назоў палітычнай тэхналогіі, і асновай гэтых тэхналогіяў быў скандал. Больш дакладна некалькі скандалаў, самым гучным з якіх быў так званы лёзнінскі стрэл, калі аўтамабіль з кандыдатам у прэзідэнта Лукашэнкам быў нібыта абстраляны невядомымі. Стрэл па версіі каманды Лукашэнкі адбыўся ўвечары 16 чэрвеня, калі на трасе Віцебск-Лёзна ішоў Мерседес, за стрыном якога быў дэпутат Іван Цецянкоў, а побач з ім сядзеў Александр Лукашенко. У Мерседесе таксама знаходзіліся дэпутаты Віктор Шэйман і Віктор Кучынскі. Мы больш падрабязна спынімся на гэтым здарэнні, выкарыстоўваючы аўдыёзапіс з экрана тэлевізара. Прокуратура, Міністэрства ўнутраных спраў і Камітэт дзяржаўнай бяспекі правялі следчыя эксперыменты і вынеслі вердыкт, пры які і заявілі па дзяржаўным тэлебачанні адразу ж. Такім чынам, тэлегледачам паказалі рэпартаж са следчага эксперыменту з места здарэння. Вось тлумачыць супрацоўнік праваахоўных органаў. Как мы видим, выстрел мог произведен быть по машине, в которой ехал кандидат в президенты, только лишь на основании траектории установленного полета пули, выйдя из машины, на ступеньках машины, и это сразу прослеживается, потому что выстрел мог произведен только быть на сантиметров 40 над машиной. Это сейчас устанавливает следователь Комитета госбезопасности, понятые и представители экспертно-криминалистической службы. Вывод в том, что фактически само покушение было имитировано. А вось тлумачэнне аднаго са следчых. Водитель Цецянков поясняет дальше в своих показаниях, что когда он услышал эти хлопки, и как он осознал, что в них ведется прицельный огонь с огнестрельного оружия, он нажал резко на тормоз. Естественно, на проезжей части, когда мы выехали для проведения следственного эксперимента, следов экстренного торможения нету. Ну, а гэта тлумачэнне афіцыйнага прадстаўніка Камітэту дзяржаўнай бяспекі. Покушение на народного депутата Республики Беларусь, кандидата в президенты Александра Лукашенко не было. Повторяю, не было. Комитет госбезопасности располагает соответствующими материалами, дающими основания для такого заявления. Паказалі ў тэлерэпартажы і інтэрв'ю з адным з кіраўнікоў Лёзнінскага райвыканкаму. Вчера присутствовал он у нас на совещании, кандидат в президенты. И, я скажу, вел себя наглейшим образом. Всех поливал как только можно грязью, небылицами. Значит, после этого возвращается в Витебск. С Витебска в 12:23:10 возвращается назад в Добромыслях. Ему организовывают баню, гудят, кутят ночь напролет. Вот почему они не заявляли. Они знали, что работает и милиция, работает все остальное. И если так будут вести себя кандидаты, то это будет непонятно. Выпили 5 бутылок водки, пива, вино, и там на этом столе зафиксировано, и сейчас показать можно. Значит, в каких условиях просто диких стали ночевать. Это будущий президент. Это свинюшник, сарай, куда они зашли. Люди живут. Они вели себя ночью, ходили, значит, спрашивали, есть ли посторонние люди, есть ли кто-нибудь. Расспрашивали. Вот так мы выдвигаем и выбираем. Если мы выберем такого, то мы на коленке... І, нарэшце, слова каментатара беларускага тэлебачання. Калі сапраўды з іншамаркі стралялі
у Мерседес Лукашэнкі, то чаму ж яго спадарожнік, які меў пад рукой пісталет-кулямёт Стечкіна, не адкрыў агонь у адказ? Рабіце вывады. Высновы большасць тэлегледачоў зрабіла зусім не тыя, на якія разлічвалі ўлады. Ні следчым органам, ні афіцыйнаму тэлебачанню не паверылі. Нагэтулькі ўлады былі дыскрэдытаваны ў вачах насельніцтва. Усё, што казалі ўлады супраць Лукашэнкі, працавала наадварот. Так здараецца, калі народ бязмежна верыць не розуму, а сэрцу. «Галасуйце сэрцам», заклікаў Лукашэнка. І прагаласавалі. У выніку галасавання ў першым туры 23 чэрвеня паводле афіцыйных дадзеных Цэнтральнай выбарчай камісіі у другі тур выйшлі Александр Лукашенко 45,8% галасоў і Вячеслав Кебіч 17,7%. На трэцім месцы быў Зенон Пазняк, больш за 13%, на чацвертым Станіслав Шушкевіч, больш чым 10%, 6% было Александр Дубко і амаль 4,5% у Васіля Новікава. На скандальнай ноце прайшлі і дэбаты Лукашэнкі і Кебіча па тэлебачанні. Гэты эфір сабраў, напэўна, самую рэкордную па колькасці аўдыторыю за ўсе гады існавання маладой незалежнай беларускай дзяржавы. Але пра ўмацаванне беларускай дзяржаўнасці гаворкі не было. Абодва кандыдаты, і Кебіч і Лукашэнка, кляліся ў імкненні як мага шчыльней прывязаць краіну да Расіі. Фактычна, у другім туры выбаршчыкі не мелі таго, што можна вызначыць у якасці нацыянальнай альтэрнатывы. У студыю былі запрошаны і журналісты. Задаў пытанне кандыдатам и корреспондент Российской службы «Радио Свобода» Юрий Дракохруст. Вы оба ратуете за тесный союз с Россией. В этой связи у меня к вам вопрос. С вашей личной точки зрения, каков минимальный объем суверенитета, минимальный набор элементов суверенитета, которые нельзя уступать ни при каких обстоятельствах? Спасибо. Отвечу так, что суверенитет должен быть сохранен. А мы вступаем в экономический союз, такой же союз, какой вступают все европейские страны, в том числе и тот союз, который сейчас образует такие страны, как США, Мексика и Канада. Гэта быў адказ Вячеслава Кебіча, які будаваў сваю выбарчую кампанію на цеснай інтэграцыі з Расіяй, абяцаў увядзенне ў якасці адзінага плацежнага сродку расійскага рубля, але вось заўважым заявіў пры гэтым, што суверэнітэт павінен быць захаваны. А вось як адказаў на пытанне корэспондента «Свободы» Юрия Дракохруста Александр Лукашенко. Я суверенитет объемом не измеряю. Кожны мог зразумець такі адказ як заўгодна. У часе дэбатаў Лукашенко наўпрост абвінаваціў Кебіча ў развале Савецкага Саюзу і падпісанні віскулёўскіх пагадненняў. Цягам усёй дыскусіі Лукашенко падтрымліваў свой імідж пакрыўджанага, пераследуемага ўладамі. И последнее. Фельдъегерской связью вот эта ложь и клевета от имени премьера распространяется по всей республике. Я могу тоже вам показать 7 листовок фельдъегерской связью, которая секретные документы должна распространять. Вот эти факты, я вам их передам. Почему Александр Григорьевич мне хочет отдать документы? Я к этому не имею никакого отношения. Пусть он отдает их в Центр избирком. Памятаю, калі Лукашенко вымавіў тыя словы пра фельдъегерскую сувязь, у мяне ўзнікла адчуванне, што гэта я ўжо недзе чуў, прычым не аднойчы чуў. І ўжо пазней прыгадаў, дык гэта ж Гоголь, рэвізор, словы Хлестакова, вось як яны гучаць у арыгінале. После видят, нечего делать, ко мне. И в ту же минуту по улицам курьеры, курьеры, курьеры. Можете представить себе 35 тысяч одних курьеров. В одной 450 тысяч, в другой 1 миллион фельдъегерской связью. 7 листовок фельдъегерской связью. 10 ліпеня адбыўся другі тур выбараў. У гэты дзень я быў у Глузку і бачыў, што з самай раніцы людзі ішлі на выбарчыя ўчасткі, апранутыя ў святочнае, як на вяселле. Лукашенко набраў больш за 80% галасоў, Кебіч 14%. Пазней Кебіч гэтак напішу ў сваіх мемуарах, цытую: «Я не лічу, што пацярпеў поўную паразу. Па сутнасці справы мы выступалі з Александром Лукашенком з аднолькавых палітычных пазіцый, змагаліся не адзін з другім, а за прэзідэнцкае крэсла. Розніца была толькі ў падыходах да дасягнення пастаўленых мэтаў,
І галоўным вынікам першага тура варта, мабыць, лічыць паразу стаўленікаў нацыяналістычных сіл Зенона Пазняка і Станіслава Шушкевіча. Вось як пракаментаваў вынікі другога туру выбараў на хвалях Радо Свабода Віталь Цыганкоў на наступны дзень 11 ліпеня 1994 году. Вынікі другого туру красамоўна пацвердзілі, што выбаршчыкі прагаласавалі не столькі за Лукашэнку, колькі супраць Кебіча і за любыя перамены ў жыцці. У другім туры перад імі выразна паўстала альтэрнатыва: альбо за існуючую ўладу, альбо супраць яе, за новую ўладу. Падкасты «Свабоды». Чвэрцьстагоддзя з Лукашэнкам. 1994-2019. Серыя Сергея Навумчыка, прысвечаная апошнім 25 гадам найноўшай гісторыі Беларусі.